Ад Рыма до Мінска. Полымя міру других еўрапейскіх гульняў прынясуць праз 7 еўрапейскіх краін і 6 абласцей нашай краіны. Старт руху агню будзе дадзены ў Рыме 3 мая. Затым факел падымуць на вяршыню гары Монблан. А першым з беларускіх гарадоў полымя міру сустрэне Брест 12 мая. Сама эстафета «Пламя мира» – это хорошая возможность, во-первых, показать нашу страну. Показать страну не только для белорусов, но и в первую очередь показать страну для всей Европы. Брестский регион – это тот регион, который действительно любит спорт, и я надеюсь, что спортсмены Брещины покажут максимальные результаты во время Европейских игр. Агонь других еўрапейскіх гульняў зробіць прыпынкі ў Барановичах, Пінску, Мікашевічах, Косава і Каменцы. Факеланосамі стануць знакамітыя выхадцы з рэгіёну. Ганаровыя грамадзяне гарадоў і раёнаў, спартсмены, грамадскія дзеячы, шматдзетныя маці. Усяго больш за 50 человек. Примечательно, что в качестве факелоносцев выступят известные представители Брещины. Это и Эдуард Ханок, это и, разумеется, наша белая молния Юлия Нестеренко, это и наш певец Герман, это и Тео. То есть, по сути, это действительно хорошая возможность рассказать о тех людях, которые родились на Брещине, которым Брещина гордится. Факел прынясуць больш чым праз 60 населеных пунктаў краіны. Фінішуе эстафета вынясеннем полымя на цырымоніі адкрыцця гульняў 21 чэрвеня ў Мінску на стадыёне «Дынама». Зараз Беларусь актыўна рыхтуецца да самай маштабнай кантынентальнай падзеі гэтага лета. Другія еўрапейскія гульні аб'яднаюць больш за 4000 спартсменаў з 50 краін свету. На спартыўныя баталии уже продадено больше за 35 тысяч билетов. Их кошт от 5 до 50 рублей. Есть бестселлеры, как я уже и говорил, это королева спорта легкая атлетика, это художественная гимнастика, акробатика и батут, это единоборство и лидирует карате и дзюдо. Это и в том числе пляжный футбол. В ближайшее время в продажу поступят билеты и на баскетбол 3х3, который, мы тоже уверены, будет очень хорошо продаваться. Больш за палову квіткоў на цырымоніі адкрыцця і закрыцця ўжо раскуплена. Жадаючым патрапіць, кажуць арганізатары, варта спяшацца. Набыць квіткі можна як на сайце, так і ў касах. Крысціна Протасавецкая, Юрий Плінда, телерадиокомпания «Брест».